21 лютага ва ўсім свеце адзначаецца міжнародны дзень роднай мовы. Для беларусаў гэта не толькі свята, але і нагода задумацца пра будучыню сваёй мовы, пра тое, ці зможа яна застацца жывой не толькі ў разумных кніжках і медыях, але і ў штодзённым жыцці, у сем'ях, размовах, у дзіцячых галасах і вытрымаць ціск уласнага ўраду. Гэты сюжэт пра нашых маленькіх суайчыннікаў, для якіх беларуская мова была не выбарам ці палітычным выказваннем, а стала першай мовай любові і пяшчоты. І пра іх бацькоў, якія моцна прагнуць беларускай мары. У дзяцей ёсць любімыя словы. Напрыклад, вот Стэфан і ў дзяцінстве любіў гэтае слово, і цяпер яму 5 год, абажае слова шкарпэткі. І зараз там ёсць на нямецкай вуліцы выстава, дзе маленькія такія домікі. Там ёсць домік са шкарпэткамі, і Стэфан увесь час пасля садка бяжыць туды. І шкарпэткі, шкарпэткі. Вось яму падабаецца. Я вырашыла выхоўваць дзяцей па-беларуску, бо гэта цалкам натуральная сітуацыя. Бо я сама карыстаюся беларускай мовай, і я беларуска, і я ведаю, наколькі важна, каб у Беларусі была беларуская мова. Для нас нават пытанне не паўставала. Мы з Волечкай размаўляем па-беларуску, натуральна, што і сям'я па-беларуску, і дзіця. Дзіця чуе беларускую мову ад бацькоў, ад гасцей, вакол сябе, у навінах. Ну і вось па-беларуску. Хуценька паставілі ў садсеткі, хоп-хоп-хоп. Хлопец бедны, ты мучыўся, 18 было ў яго подпісу пад петыцыяй. Садсеткі. Сёння, паводле дадзеных афіцыйнай статыстыкі, у Беларусі на роднай мове навучаюцца усяго каля 10% дзяцей. Пераважна гэта школьнікі сельскай мясцовасці. Такіх вучняў становіцца ўсё менш і менш. Я падлічыў у сярэднім, за год зменшаецца ад 3,5 до 5,5 тысяч. І калі гэта не спыніць, то праз 18 год у нас не застанецца аніводнага вучня ці вучаніцы, якія вучацца ў беларускіх школах. Павел Церашковіч узгадвае, што падобная сітуацыя з беларускай мовай у Беларусі назіралася яшчэ ў сярэдзіне 70-х гадоў. У гарадах тады не засталося ніводнай беларускай школы, з-за чаго пачуць родную мову было практычна немагчыма. Нават падчас яго вучобы на гістарычным факультэце БДУ беларуская мова гучала вельмі рэдка. Да нас прыходзілі пісьменнікі. Вось калі яны прыходзілі, тады можна было пачуць беларускую мову. А так збольшага практычна ўсё было русіфікавана. Сітуацыя пачала змяняцца ў часы перабудовы, калі пра праблемы знікнення беларускай мовы упершыню пачалі казаць адкрыта, гаварыць і пісаць. Сам Церашковіч актыўна перайшоў на беларускую мову ў канцы 80-х гадоў, напярэдадні яе новага адраджэння і росквіту. Было некалькі чалавек, якія, як бы сёння сказалі, далі мне такога чароўнага пендэля. Сказалі, пачынай, размаўляй, ну і вось атрымалось. Цяпер жа беларуская мова пад уплывам ідэалогіі Лукашэнкі ізноў рызыкуе вярнуцца амаль да пачатковага стану. Давялося нават чуць такія водгукі, зачем калечыць жизнь ребёнку і так далей, але я бачу, што ў беларускамоўных сем'ях вырастаюць класныя, здольныя, зорныя дзеці. Яны, па словах бацькоў, дзякуючы таму, што апынуліся ў мультыкультурнай прасторы, гэтых зменаў пакуль нават і не заўважаюць. Здараюцца, праўда, і дзіўныя выпадкі. Напрыклад, мы былі на дні народзінаў, і там была дзяўчынка Стэфіка ўзросту 5 год. И она его запытала, а чего ты не говоришь по-русски? Нечто такое. Стэфан не зразумел пытання. Што тычыцца складанасцей, то Павел і Аліна выдзяляюць як асноўную недахоп беларускамоўнага кантэнту. Ну і складанасць была, прынамсі, до 20-го года з мультикамі, кіно, нейкімі адукацыйнымі праграмамі. Вось тады мы выбіралі, там, можа быць, з некалькіх дзесяткаў. Добра, што «Свінка Пепа», напрыклад, была па-беларуску, там серыйныя мультики, там, альбо якія-небудзь фільмы. Калі ты хочаш па-расейску набыць нейкія там карткі для вывучэння літараў, словаў, гэта не праблема. Некія цацкі, якія там уключаеш і на нешта кажуць. Па-беларуску такога не існуе. А каго яшчэ можна сустрэць у лесе? Ой, а хто
Каб забяспечыць сваім дзецям беларускамоўнае асяроддзе, Аліна ўвесь час сочыць за навінкамі беларускіх выдавецтваў, студый агучкі і незалежных YouTube-каналаў. Напрыклад, я вельмі раю «Гаварун». Там класная падборка перакладаў вядомых мульцікаў, і там менавіта падабраныя мульцікі такой правільнай экалагічнай камунікацыі. Вось дзеці пераймаюць патэрны паводзінаў, якія такія здаровыя. Таксама вельмі класны YouTube-канал «Бэйбус». Вось мае дзеці любяць заняткі з лагапедам, глядзець, паўтараць. Акрамя гэтага, нават у самой Беларусі дагэтуль ёсць людзі, якія спрабуюць захаваць родную мову. Бацькі ствараюць моўныя гурткі і групкі ў садках, часам нават рызыкуючы сваёй свабодай. Як вынік, беларуская мова пачынае ўспрымацца як нешта небяспечнае, змагарскае і нават чужынскае. Каб беларуская мова была не толькі змагарскай, на ёй трэба размаўляць. Гэта самае галоўнае, і размаўляць трэба і змагарам, і не змагарам. Проста трэба разумець, што іншай мовы нам, беларусам, Гасподзь Бог не даў. Ён з намі размаўляе па-беларуску, ну і мы паміж сабой таксама маем размаўляць па-беларуску. І на сённяшні дзень беларуская мова – гэта мова свабоды, гэта мова дэмакратыі, і гэта мова супраціву рэжыму. Ну а калі будзе перамога, то будзе перамога не толькі палітычная, але і моўная. І мова наша зможа адрадзіцца, калі на ёй, кажа Павел Севярынец, пачнуць гаварыць эліты. Калі па-беларуску пачнуць размаўляць чыноўнікі, калі па-беларуску пачнуць размаўляць настаўнікі, вайскоўцы, святары, вось тады гэта будзе ўжо факт, агульны факт грамадскага жыцця, агульны факт народнага жыцця. Святлана Кубрак, Маланка Медыа.